Малюся за цябе, Беларусь, за тваіх дачок і сыноў, каб была паміж намі любоў. Я малюся да Бога і прашу. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата, Хрыстова любоў, і хоць цяжкія дні існуюць, і шмат злога ёсць між людзьмі, Божа, край наш, прашу, не пакінь, захавай ад няшчасця і граху. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата, Хрыстова любоў. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата, Хрыстова любоў. Благаслаўлёна Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, звышыню і збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю, страхам Божым паходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага ўладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належную ўладу і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры і мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду. Збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае, і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы і багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё валадарства, і сіла, і слава, Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славу Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго праследуюць за праўду, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і праследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць. Устаньце. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, Збаў нас, якія пяём Табе. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Угледзеўшы анёлаў на магіле Тваёй, вартаўнікі амярцвелі, і стоячы ля магілы Марыя шукала ўсячыстае цела Тваё. Ты паланіў пекла, застаўшыся некрануты ім, выйшаў сустрэць дзеву, даючы жыццё. Госпадзе, што ўваскрос з мёртвых, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Магутнаю рукою жыццядаўчы Хрыстос Бог вывеў памерлых з цемры апраметнае і дараваў уваскрасенне роду людскому, бо Ён Збаўца, уваскрасенне, жыццё і Бог наш. Цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Апякунка хрысціян бездакорная, хадайніца да Тварца незаменная, не пагардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая, спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва. Пашлі хутка малітвы, адгукніся на просьбы Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Бо Ты святы Божа наш, і Табе славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы. Святы незмяротны, зжалься над намі. Будзьма ўважныя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімен, збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Цябе, Госпадзе, клічу, Божа мой, не змаўчы. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мудрасць. Чытанне паслання апостала Паўла да Галатаў. Слухайма ўважліва. Гляньце, якімі вялікімі літарамі я напісаў вам уласнаручна. Тыя, што хочуць падабацца вам целам, змушаюць вас да абразання, каб толькі пазбегнуць пераследу за крыж Хрыста. А тыя, што абразаюцца, самі не выконваюць закон, а хочуць вас абрэзаць, каб толькі пахваліцца абразаннем вашага цела. Няхай мне не давядзецца хваліцца нічым, акрамя крыжа Госпада нашага Ісуса Хрыста, праз якога свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Бо ні абразанне нічога не значыць, ні адсутнасць абразання, але новае стварэнне, і над усімі, хто будзе паступаць паводле гэтага правіла, спакой і міласэрнасць, а таксама над Ізраілем Божым. Урэшце, няхай ніхто не абцяжарвае мяне, бо я нашу на сваім целе раны Ісуса. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста з духам вашым, браты. Амін. Мір табе. І твайму духу, Алілуя, Алілуя, Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Той, хто жыве пад апекаю Усявышняга і ў цені Бога Нябеснага прабывае. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Скажа Госпаду: Ты маё прыстанішча, мая абарона, Бог мой, і на Цябе спадзяюся. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. Сказаў Гасподзь: Ніхто не ўзыходзіў на неба, толькі Сын Чалавечы, які, будучы на небе, зышоў з неба. І як Майсей узняў змея ў пустыні, так належыць быць узнятым Сыну Чалавечаму, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо так узлюбіў Бог свет, што Сына Свайго Адзінароднага даў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына Свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз Яго. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Слава навекі. Дарагія браты і сёстры, сябры, сёння Мы пачулі урывак, верш з трэцяга раздзела Яна. Асаблівую увагу хацеў бы звярнуць вашу на верш 16. «Бо так узлюбіў Бог свет, што Сына Свайго Адзінароднага даў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае». І гэты верш з'яўляецца квінтэсэнцыяй усяго Слова Божага, усёй Бібліі. Ён вельмі актуальны для кожнага чалавека. І, напэўна, не першы раз ужо вам пра гэта кажу, але яшчэ раз паўтару, каб найбольш усвядоміць сабе значэнне Слова Божага, гэтага, якое мы толькі што пачулі, мы можам паставіць у яго сваё імя і прачытаць так: «Бо так узлюбіў Бог свет, што Сына Свайго Адзінароднага даў, каб веруючая Таццяна, веруючы Андрэй, веруючы Канстанцін, і гэтак далей, веруючы Антон, не памёр, але меў жыццё вечнае». Вось гэта вельмі важна, гэта вельмі істотна зразумець, і не толькі зразумець, але перажыць у сваім сэрцы гэту праўду пра тое, што Бог, Ён збаўляе нас сёння. Апостал Павел гаворыць пра новага чалавека. І вельмі часта мы можам задавацца такім пытаннем: а хто ж такі новы чалавек? І шмат тэолагаў абламалі коп'я аб гэтыя словы. Аднак мне здаецца, што тут справа вельмі простая. Новы чалавек — гэта той, які нарадзіўся ў Ісусе Хрысце. Той, які прыняў гэтае слово, слово пра Божую любоў да чалавецтва і канкрэтна да яго. Хай Господ сённяшнюю нядзелю натхняе нас сваім Словам Божым, каб мы сапраўды адчувалі сябе улюбёнымі сынамі і дачкамі нашага Господа. Амінь. Амінь. Скажем все разом, все души, все думки наши, скажем. Господи, смилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцов наших, молимся Тебе, прошу нас и смилуйся. Господи, смилуйся. Смилуйся над нами, Боже, по воле Твоей великой милосердности, молимся Тебе, прошу нас и смилуйся. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Молимся за святого Отца нашего всесвятного біскупа Франтишка, Папу Римского, достойного архипастыря Леонарда Боголюбного, владыку нашего архимандрита Сергея и всех у Христе, братов наших. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Боже, молимся за Бога, стерожевую краину нашу Беларусь, за урад нынешней улады и войска, и весь белорусский народ, за стойкость веры, мужность в выпробованиях и верность своему народу всех нас. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Боже, молимся за братов наших святоров, диаконов и монахов, и всех братов и сестр наших у Христе. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Боже, молимся за годных памяти засновальников этой святой церкви и за всех ранее дошедших отцов и братов наших, які тут и на кожном низшем месте спочивают. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Еще молимся за доброчинцев этой святой церкви, за тех, что приносят дары, працуют и спевают ее, и за всех тут присутных людей, які чекають от тебе багаття Твоего змилования. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. О, Ты милостивый человеколюбный Бог, и Тебе славу отдаем Отцу и Сыну. Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Яшчэ супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховаю Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мы жадаем Спаса. Мы жадаем Спаса. Праслаўляем, праслаўляем Херувімаў і Жыватворчай Тройцы, і Жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Адложым Цябе, адложым, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда Богалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, бажэственных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад належнай улады, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім уладарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 Алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя і пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты і Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзверы, дзверы ў мудрасці, будзьма уважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, Святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы, і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую Царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Узнімем угору сэрцы нашыя. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Годна і справядліва Цябе ўсхваляць, Цябе благаслаўляць, Цябе славіць, Табе дзякаваць на кожным месцы Твайго валадарства, бо Ты Бог невыказны, неспасцігальны, нябачны, недаступны, які заўсёды існуеш і застаешся той самы. Ты і адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з нябыту да быцця, і калі мы ўпалі, зноў падняў і не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому, дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас адарыў. Дзякуем Табе за гэту службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаяць вялікія мноствы арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылыя шматвокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны ўладару, і мы ўсклікаем, кажучы: святы, усесвяты Ты і адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы, усесвяты Ты і вялікая хвала Твая, Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы і споўніўшы ўвесь провід дзеля нас, у ношу, якую Яго выдалі, або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя, бязвінныя рукі, аддаўшы падзяку, Паблагаславіўшы, асвяціўшы, разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што для нас здарылася: крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое і слаўнае прыйсце, прыносім Табе Тваё, Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, чыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Дастойная сапраўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, вечна благаслаўлёную і беззаганную Маці Бога нашага, больш годную пашаны за Херувімаў і без параўнання больш слаўную за Серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе возвялічваем. Насамперш успомні, Госпадзе, святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, і дастойнага архіпастыра Леанарда Багалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, захавай для святых Тваіх Цэркву ў супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае вечнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Прынесеныя, асвячаныя, пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься. Гаранта, апекуна душ і целаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэння і адпушчэння грахоў і правінаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых, і супакой для свету, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на Страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару, з поўным даверам і без асуджэння смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Дзякуем Табе, нябачны Уладару, што Тваёй бязмежнай сілай усё стварыў, безлічнай міласэрнасці Тваёй прывёў усё з небыцця да быцця. Глянь, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табой, бо яны схілілі іх перад целам і крывёю, але перад Табой, усемагутным Богам. Дык вось, Уладару, прынесеныя тут дары ўсім пороўну раздай. Кожнаму паводле патрэбы, будзь з падарожнікамі па моры, зямлі і ў паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкай, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты і Твой Усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь праведны, не грэшнаму змілуйся нада мною. Божа, будзь праведны, не грэшнаму змілуйся нада мною. Будзьма уважлівыя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і бажэсная Кроў. Молюся Табе, жалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома, і дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваёй тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. Благаслаўлёны Бог наш на ўсе часы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб навеяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усечыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты, асвячэнне наша, Табе славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Пойдзем з мірам. У імя. Благаславі набытак Твой, захавай цэласць Царкву Тваю, і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх услаў Тваю боскую сілу, і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы сыходзіць згары ад Цябе, Айца святла. І мы Табе славу, падзяку, пакланенне даём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Сусветны ўладару, спрадвечны Божа, Ты ўвесь свет стварыў і законы для ўсяго ўстанавіў, кожнаму месца прызначыў, а род людскі так бясконца палюбіў, што Сына Свайго Адзінароднага паслаў на зямлю, каб усе слухалі Ягоную навуку і, ідучы следам за Ім, увайшлі ў Тваё нябеснае валадарства. Мы, дзеці беларускага народу, як маглі, слухаліся Тваіх загадаў, але дзеля чалавечай слабасці часта падалі, зневажалі сябе сваімі грахамі. Цяпер молім Цябе шчыра, даруй нам нашыя правіны, нашу нядбайнасць у адносінах да сябе і да іншых, даруй таксама тым, хто крыўдзіў нас і зневажаў. Барані нас ад крыўды варожай і дай нам і ворагам нашым духа сапраўднай хрысціянскай любові. Дай нам еднасць веры, згоду ў грамадскім сямейным жыцці, загаі нашы асабістыя і народныя раны душы, якія мы самі сабе ўчынілі або ад непрыяцеляў атрымалі. У нашым штодзённым жыцці асвяці наш розум Тваім евангельскім святлом, каб мы, захоўваючы Твае прыказанні, перамаглі ўсе цяжкасці і цярпенні і заўсёды Цябе благаслаўлялі. Пашлі беларускаму народу ахвярных слугаў сваіх, якія праведным, сумленным і мудрым жыццём і дзейнасцю вялі б яго да лепшай долі. Дай нам святое духавенства, благаславі нашыя сем'і, каб у кожнай з іх дбалы бацька і ахвярная маці, злучаныя шчырай святой любоўю, выхоўвалі Табе на славу, а бацькаўшчыне на карысць сваіх дзетак. Асаблівую ласку дай моладзі, каб яна атрымала глыбокае хрысціянскае ўзгадаванне і вырасла на карысных сыноў і дачок свайго народу. Благаславі нашыя дачасныя дастаткі. Не дай гінуць марна тым талентам, якія Ты пасылаеш у наш народ, але дай ім свабодна развіцца і закрасаваць Табе на славу і ўсяму людству на карысць. Благаславі працу сялянаў на раллі, работнікаў на фабрыках, учоных, пісьменнікаў, мастакоў, каб з іхняй дапамогай беларускі народ мог разумна і прыгожа жыць і развівацца. Цябе, Усячыстая Багародзіца і наша Нябесная Маці, просім, пакрый нашу краіну Тваім святым покрывам і будзь нашай апякункай і заступніцай, і Ты, святая Ефрасіння, асветніца Беларусі, усе святыя заступнікі беларускага народу, маліцеся за нас няспынна, каб мы сталіся народам святым, які выконвае волю Божую і сваё пасланство, і каб мы унеслі свой уклад у агульнае дабро тут на зямлі, а ў прышлым жыцці атрымалі вечнае шчасце і няспынна аддавалі славу, пашану і пакланенне Богу ў Тройцы адзінаму, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас ласку Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі Усячыстай сваёй Маці, Святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі айца нашага Яна Златавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Іазафата, арцыбіскупа Полацкага, малітвамі святога Карніла, святых слаўных і родных апосталаў, настаўніка славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірыла, біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, асветніцы Беларусі, усіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных, Бога Айцоў, Якіма і Ганны, усіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, Пан добры Чалавекалюбец. Амін. Хрыстос пасярод нас. Ёсць у Бозе. На гэтым тыдні будзе свята на 10. Менавіта свята Узвышэння Святога і Пачэснага Крыжа. Пра тое, калі мы заўтра будзем маліцца, трошкі пазней з вамі абмяркуем. І наступная літургія ў нядзелю будзе так, як сёння. Зараз заспяваем «Магутны Божа», малітву падзякі. Магутны Божа, Валадар сусветаў, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Беларусяй ціхай і ветлай, рассып прамені свае хвалы, дай спору працы, штодзённай шчэрай, на луцтво хлеба, на родны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым пашыў малод, зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ, зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Песню славы заспявайма, мучаніка выхваляйма. О, Язафаце, о, Язафаце, літве і ў кароне, мы цябе клічам, мы цябе клічам, магутны патроне. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары. Але чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтае страшнае жыватворчае тайны. Для дабра і асвячэння душ і целаў. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца. І, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне пяе славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы. І які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам. Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і слязьмі молім Цябе. Не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і сушы смертаносную пошасць, што ў гэты час род людскі дачасна нібы мечам сячэ. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ, урад і ўсіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выбарай яе гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, што ад гэтай хваробы ў правай веры і надзею ўваскрасення ўжо спачылі, супакой з святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом і з усім святым добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі.